У 2020 беларусы зрабілі выбар. Мы былі ўпэўненыя, што неўзабаве пабачым новую Беларусь. Тады мы не ведалі, які доўгі шлях наперадзе. Але нягледзячы на ўсё, мы годна спраўляемся з новымі выклікамі. Сёння наша краіна апынулася на раздарожжы. Ці стане Беларусь ізгоем, сатэлітам Расіі, ці ўсё-ткі часткай еўрапейскай сям'і народаў? Гэта залежыць ад нас з вамі. Год таму мы заявілі аб сваім еўрапейскім выбары. І нашы заклікі падтрымалі ў еўрапейскіх сталіцах. Мы шукаем новых саюзнікаў, будуем новыя альянсы, дапамагаем Украіне, заклікаем адрозніваць беларусаў ад рэжыму, а Беларусь ад Расіі. Мы дабіваемся, каб не апусцілася новая жалезная заслона, каб візы выдаваліся, а межы былі адкрытыя. Мы адстойваем інтарэсы беларусаў, змагаемся за кожнага і кожную, дакументуем злачынства рэжыму, змагаемся за вызваленне палітвязняў, працягваем супраціў. Мы ўмацоўваем нацыянальную ідэнтычнасць, бо культура і адукацыя – фундамент для пабудовы дэмакратычнай краіны. І таму мы рэалізавалі буйныя праграмы і мерапрыемствы ў сферы культуры, якія аб'ядноўваюць дыяспару і людзей унутры Беларусі, падтрымліваюць нацыянальную ідэнтычнасць беларусаў. Арганізавалі дзясяткі выстаў, паказаў фільмаў, прэзентацый кніг, арт-перфомансаў і мітынгаў. Забяспечылі больш за 400 стыпендый для беларускіх студэнтаў для навучання ў ВНУ ЕС. Дабіліся выкладання беларускай мовы ў школах замежжа. Стварылі інтэрактыўную мапу беларускіх гісторыка-культурных мясцін. Мы кожны дзень адчуваем салідарнасць і ўзаемадапамогу. Яны сталі асноўнымі рухавікамі ўмацавання нашай супольнасці. Дапамагаем палітвязням, ад марафонаў салідарнасці да персанальных збораў і падтрымкі сем'яў зняволеных. Ладзім зборы беларускім добраахвотнікам ва ўкраіне. Судзейнічаем легалізацыі беларусаў за мяжой. Эвакуюем людзей, якім небяспечна заставацца ў Беларусі. Дапамагаем пацярпелым праз службу «Адно акно». Мы сутыкаемся са знешнім ціскам, правакацыямі, спробамі нас раскалоць і запалохаць, каб пасеяць разлад паміж намі і спыніць барацьбу. Але мы вучымся слухаць і паважаць адно аднаго, будаваць новыя сувязі і ствараць актыўную і адказную супольнасць. Мы зразумелі, што менавіта ў еднасці наша сіла. Мы не здаёмся, нягледзячы на цяжкасці, і вырашаем нават самыя складаныя канфлікты. Падмурак нашай працы – людзі. За мінулы год мы зрабілі шмат важнага для нашай будучыні. Мы разам будуем новую Беларусь. Нягледзячы на перашкоды, беларусы і беларускі па-ранейшаму застаюцца незалежнымі, згуртаванымі і мацнейшымі за любыя абставіны. У 2020 годзе мы зрабілі выбар. І дзякую ўсім, хто ад яго не адмовіўся.